Я зрабіла две строчки швом назад иголку і цяпер хачу іх перавіць. Прычым у мяне шывочкі змешчаны адзін адносна другога. То есть вось там, дзе яны, адзін шывок заканчваецца, гэта сярэдзіна шыўка ў папярэднім радзе. Так? І вось цяпер я буду іх перавіваць так, як ішло наперад іголку, толькі зараз гэты узор будзе выглядаць больш густым ад таго, што шывочкі у нас бліжэй. Алгарытм той же самы. Ну вось так, бачыце, то есть яны падобна гэтыя шыўкі, але выглядаюць інакш. Мы таксама заходзім двойчы іголкай у адзін і той же шывок. Іголачкой падцягваць, калі нешта не легло добра з першага раза. Вось такім чынам будзе выглядаць. Тканіну мы, як і ў папярэднім шве, не закранаем, толькі перавіваем ніткі вышыўкі. Так. У меня уже остался совсем коротенький хвостик, я перехожу на той бок и обвиваю наши шелки.